Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Узрадовалося серце моє у збавленні Твоїм. Співать буду Пану за добро, якое Ён мені учинив. Гэтую антифону на уваход розпочинаємо святую імшу, калі касцёл Маці аддае честь і пашану безаганнаму серцу Найсвяцейшай Марыі Панне у першую суботу месяца. І ми з удзячнасцю за тое, што Марыя з'яўляецца нашай маці, прыходзім, каб падзякаваць ей за ўсё тое добро праз яе заступніцтва, якое мы атрымалі, і таксама падзякаваць за тое, што Марыя сталася нашай Маці Нябеснай. Прыходзім на гэтую святую імшу, як заўсёды, у суботняшні вечар, да яе падножа, каб скласці ёй нашыя просьбы, падзякі, інтэнцыі і таксама падзякаваць за ўсё тое добро, якое она нам дапамагла атрымаць. Молімся аб Божым благословенні Петцы Матці Божай і аб ласцы моцнага здароўя для Валерыя. Таксама будзем сведкамі святога хросту. Дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёл Божы для Кіры? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хросныя, ці гатовы дапамагаць гэтым бацькам, гэтага дзіцяці, выконваць іх абавязак? Кіра, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молімся. Святый Боже, Ты зрабіў сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі годным месцам набывання Духа Святога. Праз заступніцтва безаганнай Панны напоўні таксама і наше сэрцы Тваёй любоўю, каб мы сталі жывой святыняй Тваёй славы. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Присядьте. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры, пакліканы Абрагамам, паслухаўся і накіраваўся на месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры, ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання, бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры, і бясплодная Сара насуперак старому ўзросту атрымала сілу,
каб зачаць патомства, паколькі лічыла верным таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад абмерклага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Усе тыя памерлі ў веры, не атрымаўшы абяцанняў, але убачыўшы іх здалёк і прывітаўшы, прызналі, што яны вандроўнікі і чужынцы на зямлі. Бо тыя, хто так кажа, паказваюць, што яны шукаюць айчыну. Калі б яны памяталі аб той, з якой выйшлі, то мелі б награду і маглі б звярнуцца. Цяпер жа яны імкнуцца да лепшай, гэта значыць да нябеснай айчыны. Таму Бог не саромеецца, каб яны называлі яго сваім Богам, бо ён падрыхтаваў ім горад. Праз веру Абрагамам, калі Бог выпрабоўваў яго, ахвяраваў Ісаака. Той, хто атрымаў абяцанне, прынёс нават адзінароднага сына, пра якога сказана: «У Ісааку называецца патомства тваё». Ён лічыў, што Бог мае моц уваскрэсіць з мёртвых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Благословленный Пан, бо народ свой збавіў. Благословленный Пан, бо народ свой збавіў. Бог узняў моц збаўлення для нас у доме Давіда, слугі свайго, як абвясціў спрадвеку вуснамі сваіх святых прарокаў. Благословленный Пан, бо народ свой збавіў. Што збавіць нас ад ворагаў нашых і ад рук усіх, хто нас ненавідзіць, каб праявіць міласэрнасць да айцоў нашых і нагадаць пра святы запавет свой. Благословленный Пан, бо народ свой збавіў. Прысягу, якую даў Абрагаму, айцу вашаму, дасць нам, каб выбаўленыя з рук ворагаў нашых, мы без страху служылі яму і ў святасці і справядлівасці перад ім ва ўсе дні нашае. Благословленный Пан, бо народ свой збавіў. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог так полюбіў свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У той дзень, калі настаў вечар, Jezus сказаў сваім вучням: «Пераправімся на той бок». Адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою, калі быў у чаўне, і плылі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура. Хвалі залівалі човен,
так што човен ужо напаўняўся, а Езус спаў на карме на ўзгалоўі. Будзяць і кажуць яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» І устаўшы, ён забараніў ветру і сказаў мору: «Замоўкні і супакойся». І вецер сціх, і настала вялікая ціша, і сказаў ім: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабой: «Хто ён такі, што і вецер, і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте на хвилинку. Умиловану Христе Пану, брати і сестри. У Бога нема нічога нерозумного, і так само нема нічого того, каб адбывалася просто так. Сённяшняе Євангеліє, якое нам Касцёл Маці сёння прапануе на канец тыдня працы, абавязкаў, яно нам прыпамінае ўсе тыя падзеі, якія былі звязаны дагэтуль. І святы Марак у сваіх Євангеліях у гэтым тыдні вучыў нас праз розныя алегорыі, праз розныя прыпавесці, паказваючы вобраз Бога, вобраз Касцёла, і самае галоўнае, каб кожны з нас ён разумеў аблічча міласэрнага Бога Айца, каб нашая вера яна узмацавалася, і таксама каб наша вера яна развівалася і станавілася мацнейшая. І калі мы паглядзім на сённяшні урывак, то гэтыя падзеі звязаны былі з тым тое, што Езус, ён вельмі шмат часу ён вучыў людзей. І калі настаў вечар, то, безумоўна, ён пачаў адплываць ад таго берага, дзе быў натоўп людзей. І такая аналогія, мае дарагія браты і сёстры, з намі, што кожны з нас, ён патрабуе ў сваім жыцці цішыні. Цішыні ад гэтых тысячы справаў, якія былі, ёсць і будуць у нашым жыцці. Месца, дзе будзем толькі я і наш Збаўца Езус Христус і Пан Бог. Месца безумоўнае – гэта Касцёл, гэта святая імша на пачатак новага тыдня, каб мы маглі прасіць у Бога сілы, мудрасці і таксама розных патрэбных дароў і ласк на новы пачатак тыдня, каб мы, дзякуючы гэтай падтрымцы, маглі мець давер да Бога. Бо, безумоўна, можа гучаць такі парадокс аб тым тое, што калі пачалася бура, Езус, ён спаў ва ўзгалоўі чаўна, і яму было ўсё раўно. І толькі ён пачаў штосьці рабіць, калі яго абудзілі ягоныя вучні і, скажем так, задалі такое пытанне, як такі упрок да яго: «Настаўнік, ці не хвалюе цябе, што мы гінем?» І гэтае пытанне, гэтая сітуацыя ў жыцці,
апосталаў, якія яны перажылі, яна нам паказвае і, безумоўна, вучыць кожнага з нас, каб мы ў сваім жыцці мелі непахісны давер да Езуса і да Пана Бога. Безумоўна, Бог, як любячы наш Айцец, як той, хто нас стварыў, той, хто падтрымлівае гэты свет, Ён, безумоўна, клапоціцца аб кожным з нас. І толькі прагне аднаго, каб мы мелі да Яго гэты непахісны давер. Бо Бог нас стварыў па свайму падабенству, з розумам, душою і таксама даў нам вольную волю. І Ён не ўваходзіць у наше жыццё, скажем так, каб не нарушыць нашу вольную волю, не парушыць. Але Ён прыходзіць і пасылае нам такія запрашэнні ад сябе, і толькі прагне і хоча, каб кожны з нас адкрыліся на гэтыя запрашэнні ў нашым жыцці. Бо, як мы чулі ў першым чытанні, безумоўна, як і за часоў да нараджэння Езуса, так і сённяшняе Евангелие паказвае за часоў Езуса, і, безумоўна, у нашым цяперашнім жыцці вельмі часта бывае так, тое, што ўсё ж такі у людзей не хапае гэтага даверу да Бога. І калі мы пачуем аб тым, што нам кажа першае чытанне, людзі ўсё ж такі былі тыя, якія мелі давер да Бога. Нягледзячы на ўсе перашкоды, яны атрымалі ласку ад Бога, і ў сваім часе яны былі выслуханыя і, безумоўна, атрымалі ад Бога ўсе тыя дары і ласкі, аб якіх яны ў Яго прасілі. І, безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, добры Бог хоча, каб мы ў сваім жыцці не сумняваліся у тым, што Бог ёсць любоў, у тым, што Бог можа адарыць нас патрэбнымі дарамі і ласкамі, і каб мы, безумоўна, не сумняваліся у тым, што Ён існуе. Бо, безумоўна, можа быць так аб тым, што можна пачуць, што вось я малюся, і Бог мяне не чуе. Чаму, напрыклад, людзям, калі якія далёкія ад касцёла, лепей жывецца, ніж мне, які я малюся і хаджу да касцёла. І, на жаль, у гэтым моманце так д'ябал нас кусіць, што прыходзяць да нас такія думкі пыхлівыя, ганарыстыя, што вось я і гэтак далей. І таму, мае дарагія браты і сёстры, няхай праз гэтыя такія думкі, можа, калі яны ў нас існуюць ці будуць існаваць, мы не будзем квапіцца з Бога. І таксама, што мы не будзем Бога, скажем так, выстаўляць на, скажем так, такой з пункту нашага гледжання недаверу да Яго, как мы будзем Яго выпрабоўваць. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай кожны дзень нашага жыцця ён будзе поўным давера да Бога, а менавіта ва ўсё тое, што Ён падрыхтаваў да кожнага з нас. Час радасці, час смутку і, безумоўна, час выпрабоўвання нашай веры. Ці мы будзем з Богам да канца,
ці толькі тады, калі у нас будзе нейкая праблема ці нейкая патрэба. Паўстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога Касцёла. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты нас навучыў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, Молися за нас. святы Юзефе, Молися за нас. святыя Пётры і Паўле, Молитесь за нас. святы Міхалі Арханёле, Молитесь за нас. усе святыя Божыя, Молитесь за нас. усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа непрыяцеля, ад чалавека вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыня Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту разбуіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі, хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навеки. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога уліў у наше сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелие Хрыста Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навеки. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Кіры, якую у веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае Вамі дзіця, атрымае як дар Божа любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё
было захованае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы кіраваны вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыме хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся вы сатаны, усіх ягоных справаў і ўсіх спакусаў ягоных. А цяпер ці вы верыце? Ці верыце ў Бога Айца Усімагутнага Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінароднага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Амен. І пытаюся яшчэ раз. Ці хочаце, каб Кіра прыняла хрост у веры Касцёла, якую мы усе разам з вами толькі што вызналі? Хвала Отцю і Сину, і Духові Святому, як було на початку, teraz і завжди, і на віки віків. Амен. Усімагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народа, прабывала ў Хрысце, святару прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Кіра, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Цяпер бацька хросны падыдзе запаліць свечку ад пасхала. Примите святло Христа. Беремся все правой рукой. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач
прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста прануліся. Аллелуя, аллелуя. Гасім свечку і гэтую свечку захоўваем на першую камуню вашага дзіцяці. Родится маленький Иисус наш на сене, а хлявочак той холодный и нема одення, а хлявочак той холодный и нема одення. Люди поспешаймо, Збавцу привітаймо, за такое принижение хвалу Богу даймо, за такое принижение хвалу Богу даймо. Молитеся, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Добры Божа, прыми молитвы, дарэкія мы да Цябе прыносім, адаючы, адзначаючы ўспамін Богородицы Марыі, і ў Твоей милосердности прыйдзі нам на дапамогу праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. у гору серці, Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны, вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословляли Цябе і праславлялі Цябе, азначаючы на свяцейшай Панны Марыі і заўсёды Дзевы, аддаючы ей пашану. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас будзе выдано. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя, келих збавлення, дякуючи, що учини нас згодними стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костер Твой розсіяний по всім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснулі у надзеі на воскрешение, і пра ўсіх, хто Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа с Христом і ў Христе, Табе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Гэтае хрышчанае дзіцё будзе называць Бога сваім айцом. Таму дых імя молімся, як нас навучыў наш Пан Jesús. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Себе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыцця збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей,
адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вамі. І з духом твоїм. Перадайце ближняму знак супакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хто до ясляў бетлеемских, да дитятка поспешить, Сыну Бога поклониться, что сышоў між нами жить. Той, хто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Той, хто Богом был спрадвеку, народился человеком, каб людей уратовать. Не маруйте, а приходьте привітать цара царов. Славу неба ён покинув, на землю до нас прийшов. Тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Тихо станьте на колени, говорите в захоплении, честь и слава Богу сил. Молимся. Милосердный Боже, даючи пашану Маці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щодро наділи нас усіми потребними ласками, каб мы неспинно удосконаливалися у християнских цнотах. Праз Христа Пана нашого. Амен. Дякуємо усім за супольную молитву. Пасля благословления ще помолимся молитвами до Маті Божої Ясногорської. Пан з вами. И с духом Твоим. Бог дался життя любові, які серця кожної маці відкриває для її дитяті. Нехай гляне на маці гэтага хрещеного дитяті і благословить її.
Kab tak, jak i dziękuję za otrzymane potomstwo, ja naradowалася tak samo любові swojego dzieciaci. Amen. Бог криниця і приклад усялякого отцовства, нехай у своїй добрині заусюди допомагає так само батьку гетого дитяті, каб ён прикладом свого життя вел дитя до сталості у християнськім житті. Amen. Бог, який любить усіх дітей, нехай ласкаво гляне на усіх собраних тут разом близьких і сябров, нехай оборонить їх от зла і щодра дори з упокоєм. Amen. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Gwiazda śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Panie Jezu, obecny wśród nas Ty jesteś na świętszym sakramencie ołtarza, żywy i prawdziwy, jak byłeś obecny w swym ziemskim życiu w domu nazaretańskim. Dzisiaj hołd chwały oddajemy Matce Bożej. Cała przyroda, jak również i my, wszystko, co żyje, chwali Maryję. Pozwól więc, że i my dzisiaj w tych modlitwach wieczornych wobec Ciebie, Jezu Chryste, zwróćmy się do Twojej i naszej Matki, aby ją szczególnie uczcić i z jej pomocą uprosić Twojej łaski. Będziemy powtarzać: Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Za Kościół święty Twój, tak jak i ona przepełniony był miłością do Ciebie. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy dochowali Bogu wierności przez życie zgodne z Ewangelią. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie, aby nasze rodziny żyły w zgodzie i wzajemnej miłości. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie, aby cierpiący i nieszczęśliwi w Maryi znajdowali pomoc i obronę. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie, aby matki, które oczekują na narodziny swoich dzieci, mogli się cieszyć z tych narodzin nowego życia. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie, aby wszyscy potrzebujący pomocy znaleźli dla siebie pomocną dłoń. Przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Przestawiennictwo Maryi, nasze Pani Jasnogórskiej, modlimy się w wszystkich prośbach i intencjach, z którymi dzisiaj przychodzimy do jej stóp. W tych wszystkich prośbach i intencjach, które leżą u nas w naszych sercach, te trudności, podziękowania, przeproszenia, jak również te, które my przedstawiliśmy w tej mszy świętej składkowej.
Modlimy się o Boże błogosławieństwo opieki Matki Bożej, naszej Pani Jasnogórskiej i o łaskę mocnego zdrowia dla Walerego, jak również prosimy dzisiaj w tą pierwszą sobotę miesiąca, wynagradzając sercu niepokalanej Najświętszej Maryi Pannie, prosimy Cię, abyś wzięła pod swoją opiekę i obdarzyła wszelkimi potrzebnymi łaskami wszystkich dobrodziejów i ofiarodawców naszej parafii, jak również nieprzyjaciół Kościoła Świętego i jak również modlimy się za nasze rodziny, aby były mocnym fundamentem w życiu chrześcijańskim, aby nie bali się pokazywać swoją wiarę, jak również modlimy się o nawrócenie dla grzeszników naszej parafii. Pod Twoją obronę Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednej, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Za nas Maryjo Pani Jasnogórska, Maryjo Pani Jasnogórska, modli się za nas. w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. I my też zgromadzeni oglądajmy Marii, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. W imieniu Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. I będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.